Тону гуркоў і паўтоны таматаў прынялі ў насельніцтва прадпрыемствы спажыўка аперацыі в обласці. Зараз працягваюць нарыхтоўку садавіны і гародніны. Закуплена каля 2 тонн яблык, прызначаных для прамысловай перапрацоўкі. Куды можна здаць ураджай з уласных падворкаў, раскажа Наталья Кузьміцкая. Владимир Панасевич з раніцы сустракае нарыхтоўшчыка. Нягледзячы на тое, што засушлівае надвор'е значна скараціла яблычны ўраджай, мужчына ўжо зарабіў нарыхтоўкі на зіму. Астатняе вырашыў усё ж такі здаць. Жартуе, дадатковы заробак будзе не лішнім дзецям на цукеркі. 398 килограмм получилось сейчас. Это где-то у нас было мешку 15. Если это там и коровы держали, так были коровы ели. А если теперь нема, так даем. У маршруце Миколая Карсюка сёння 6 адрасоў у вёсках Бабаевічы і Заполе. Да кожнага падвор'я паспее даехаць у час. У раёны спажыўкааперацыі працуюць гарачыя лініі. Інфармацыя аператыўна трапляе да нарыхтоўшчыка. Товароведы работают хорошо у нас, отлично. Обычно за конторы звонят, они созванивают, телефоны мобильные, сейчас классно. Позвонили, едем, долетели. Люди иногда звонят, телефон дают наши. А когда в прошлые годы много яблок было, в каждом магазине телефоны были развешаны. З кожнага падвор'я сёлета атрымліваецца каля 10-15 мяшкоў, але ёсць і пастаянныя кліенты, да якіх нарыхтоўшчык ездзіць некалькі разоў у сезон. Гэтаму яблоневому саду больш за 60 гадоў, і кожнае лета ён пладаносіць. Сёлета гаспадар разлічвае сабраць з дрэў каля 2 тонн яблыкаў, палову з іх плануе здаць. Віктор Мардасевич даўно жыве ў горадзе, але ніколі не забываецца наведваць сядзібу бацькоў. Сад шчодра адорвае яблыкамі, грушамі і слівамі. Это просто еще рановато. Это они нормальные, сладкие. Есть там еще есть даже лучшие. Могу вам показать. Ну все это вроде ради себя, внук у меня, 4 внуков. У першую чаргу наліўныя звозяць на харчовыя камбінаты і кансервныя заводы, дзе іх перапрацоўваюць у пюрэ, джэмы і канфітюры. Прадпрыемствы спажыўкааперацыі Мінскай вобласці на гэты час нарыхтавалі больш за 2000 тонн яблыкаў. Население все меньше и меньше начинает производить конкурентоспособной продукции и овощей. И эту нишу занимают крестьянские фермерские хозяйства, которые выращивают хорошие сорта, которые действительно культурные, которые востребованы, с хорошими качествами, которые потребительскими. И мы, естественно, стараемся с ними работать очень плотно. И, например, на данный момент мы уже практически с ними со всеми договорились. Все, что касается закладки овощей, картофеля, капусты, моркови, свеклы и те же яблок, стабфонды. У нас уже есть с ними сейчас договоренность, что мы будем у них брать. Есть графики. Аднак прадпрыемствы спажыўкааперацыі па-ранейшаму гатовыя набываць у насельніцтва ўсе лішкі сельгаспрадукцыі новага ўраджаю і не толькі. З 4 верасня пачнецца нарыхтоўка брусніц і журавін. Наталья Кузьміцкая, Владимир Тиханович, агентство Теленовин.